Што такое DSM ці Daily? Калі расшыфраваць, то гэта Daily Stand-up. Але навошта збірацца кожны дзень, да яшчэ стоячы? Я, Іван Клімчук, знаёмлю з тэхналогіямі па-беларуску. Многія каманды распрацоўкі карыстаюцца даволі вядомымі метадалогіямі працы, якія агулам называюцца Agile. Штодзённыя сустрэчы – гэта частка Scrum. Агульная для ўсіх мэта па скраму – выканаць усе задачы, якія каманда вызначыла для сябе на бягучы спрынт. Таму вельмі важна ведаць пра ўсе перашкоды на гэтым шляху і своечасова іх вырашаць. Сустрэча займае ад 5 до 15 хвілін у залежнасці ад памеру каманды і праводзіцца звычайна раніцай, на пачатку працоўнага дню. Кожны ўдзельнік адказвае на 3 пытанні: што рабіў учора, што плануе рабіць сёння і якія ёсць перашкоды. Галоўная ідэя – хутка падзяліцца навінамі, пазначыць існуючыя праблемы і дамовіцца аб супрацы з калегамі, калі патрэбна дапамога. Але чаму стоячы? У прошлую эпоху, калі ўсе хадзілі ў офіс, такія сустрэчы звычайна праходзілі стоячы, каб размова не займала шмат часу і была эфектыўнай. Падпісвайся, каб ведаць больш.